Ён прыйшоў квяцісты травень, ахінуты ў белы футарал, і на яблынях пялёсткавую навісь кінула шаўковая зара. Светлы мой, мне сёння цэлых 20, ну а ты, здаецца, маладзей. Мне так хочацца вясёла прывітацца і з табою разам заірдзець. Людзі ёсць, глядзяць яны спадлоб'я. Ты для іх, што хмарны лістапад. Росквіт наш яны імкнуцца ўгробіць, павярнуць гісторыю назад. З-пад каменняў ніцыя вужакі напаўзаюць, сеюць ліпкі сон. Мы гаворым аб тых гадах. Гэта накіп на бліскучай грэблі нашых дзён. Толькі марна яны востраць па кутах іржавыя нажы. Прамяністым шляхам пройдзем проста, у залатую, сонечную шыр. Травень, рассыпаеш гімны, па-вясноваму спяваеш у прастор. Аж цяпер мяне ты неабдымны, пакажы зіянне чыстых зор. Юрка Лявонны. Успаміны Сяргея Грахоўскага. Яму прыпісалі некалькі страшных артыкулаў, а ён толькі пасмейваўся, што ўсё гэта глупства. Няма ніякай зачэпкі для абвінавачвання, суцэльная хваравітая фантазія следчых. Суд разбярэцца, усё рассыплецца пылам, і мы хутка сустрэнемся дома. Ён заўсёды быў аптымістам. Юрка Лявонны быў расстраляны 29 кастрычніка 1937 года.